пра Мінск. Мы мінскацэнтрычныя вельмі. І ёсць вялікі матэрыял, які таксама прысвечаны Мінск, прысвечаны не толькі моладзі, але вот зараз мы таксама, паўтаруся, выходзім на новую аўдыторыю. Мы пішам пра моду, пра ЗОЖ, ЗОЖ – здаровы образ жизни, да? Пра меншасці, пра сацыяльную, у тым ліку, меншасці, веды, пра адукацыю, самаадукацыю, пра правы чалавека, пра серыялы мы пішам, мы пішам на тымную рэкламу, мы пішам пра праблемы бацькоў і дзяцей, мы пішам пра людзей золотого веку. У нас 60 тысяч наведнікаў штодня ўнікальных, прыкладна 30% з іх мужчын і 70% з іх жанчыны. І мы, хутчэй за ўсё, у мяне ёсць такое адчуванне, нумар адзін сярод лайфстайл часопісаў Мінска, это дакладна. І можа быць, мне вельмі хацелася пра гэта думаць так, што мы нумар адзін сярод лайфстайл часопісаў у Беларусі. Ну, ведаеце,